Аве Марыя. Жанчыны прыходзілі сюды кожны дзень. Тут, каля вялікага сквера, немцы гналі ваенны палон. Жанчыны спадзяваліся на рэдкую удачу, а раптам у калоне знойдзецца нехта свой, родны. І яна была тут, моўчкі стаяла, углядаючыся ў твары палонных. Раптам яна кінулася да канваіра, схапіла яго за рукаў і, паказваючы на аднаго з палонных, залементавала, што гэта яе муж. Дзяўчына цягнула да сябе юнака ў парванай гімнасцёрцы. Няёмка абдымала яго і прасіла канваіра адпусціць яе мужа. Немец сказаў нешта па-нямецку і выштурхнуў іх з калоны. У натоўпе нехта ўздыхнуў. Шчаслівая, мужа знайшла. Яна ж цягнула юнака за сабой, далей ад калоны, а ён ішоў побач, узрушаны, знямелы, цягнучы параненую нагу. Хутка яны вымушаны былі спыніцца, бо хлопец не мог хутка ісці, перашкаджала параненая нага. Па дарозе міма іх па-ранейшаму цягнулася калона ваеннапалонных. Раптам яна спужалася, што хлопца забяруць у яе, і звярнула ў двор. Яны прыселі на паваленую бомбай шэрую мармуровую калону. Яна сняла з сябе жакет і аддала хлопцу. Расказала яму, што дома е чакае брат, але ён такі ж брат, як гэты юнак ёй муж. Аказалася, што гэтага брата яна таксама нядаўна выцягнула з калоны. Ён быў сильна паранены ў галаву, ледзьве ішоў, і немцы хацелі яго прыстрэліць. Ёй удалося папрасіць немца адпусціць яго, але вось бацьку выцягнуць не ўдалося. Не аддалі немцы. Тонкі канапаценькі твар дзяўчынка спахмурнеў, і голас стаў нізкім. Яна абняла маленькай дужай рукой юнака, і яны пакрочылі далей. «Прабачце!» – усхапіўся юнак. «Я нават не ведаю, як ваша імя. Я ж абавязаны вам!» «Марыя!» – неяк весела адказала дзяўчына. «Аве Марыя!» – прашаптаў хлопец.